Падчас Раства думаем пра сем'і, а асаблівым чынам таксама думаем пра нашую агульнабеларускую сям'ю. Сябры, прывітанне, з вами я, ксёндз Вячаслаў Барок. І на гэтым YouTube-канале мы разважаем пра хрысціянства ў сучасным свеце і разам шукаем адказаў на тыя пытанні, якія свет перад намі ставіць у выглядзе розных выклікаў. Так вось, у першую нядзелю пасля святкавання Раства вернікі каталіцкага касцёла моляцца за свае сем'і, бо ўзгадваюць святую сям'ю, сям'ю, у якой нарадзіўся Хрыстос. Безумоўна, свята святой сям'і – гэта нагода таксама, праяўляючы клопат пра ўсе свае сем'і, памаліцца за нашу агульнабеларускую сям'ю. Так як Беларусь – наш агульны дом, а мы ўсе, хто жыве ў ім, з волі Божай, і ствараем адну вялікую сям'ю. Задумваючыся над тайнай святой сям'і, мы засяроджваемся над вельмі важнай, а заразам містычнай праўдай веры, якая мае глыбокае значэнне ў практычным жыцці. Такім цэнтрам прыцягнення ёсць праўда. Слова сталася целам. Гэтыя словы, яны вельмі вядомыя ў асяроддзі каталіцкім і наогул хрысціянскім, таму што гэтыя словы паходзяць з Евангелія паводле святога Яна, і знаходзім іх у першым раздзеле Евангелія ад Яна у вершы 14. Азначае гэтая праўда, што спрадвечная мудрасць, сам Бог праз слова становіцца прысутным у жыцці чалавека, і ў гэтым слове ёсць вырашэнне ўсіх існуючых людскіх праблемаў. Святая сям'я – узор у выбудоўванні зносін паміж людзьмі, дзякуючы якім, вось гэтым зносінам, утвараецца дасканалая супольнасць для камфортнага пражывання кожнага з членаў сям'і ў створанай сям'і. А Хрыстос, уцелаўлёнае слова, звяртае ўвагу, што немагчыма гэтыя зносіны будаваць без вербальнай дапамогі. Патрэбны дыялог паміж усімі. Такі погляд на сям'ю упрост змушае нас да разважанняў над значэннем слова. Прыбегну да гісторыі біблійнай і прыгадаю, што, напрыклад, юдэйскі цар Іякім, які жыў у часы прарока Ераміі, ды пагрэбаваў значэннем Божага слова і спаліў світак са словам Божым, быў сам і яго акружэнне пакараныя Богам. Знаходзім гэта у прароцтве Ераміі у раздзеле 36 з верша па 29 па 31. Бо, як кажа кніга прыпавесцяў, вось падсумоўваючы гэтае пагрэбаванне словам, што чакае таго чалавека, у гэтай кнізе, у раздзеле 13 вершы 13, аўтар біблійны кажа так: «Той, хто грэбуе словам, той шкодзіць сабе». Слова, сябры, важна. І не толькі слова Божае важна, але і кожнае слова, якое выходзіць з вуснаў чалавека. І нашае слова таксама мае вялікую ж каштоўнасць. Больш за тое, важна не толькі тое слова, якое прагучала, але важна і тое слова, якое не прагучала, але ж магло прагучаць. Так прыгадваю са свайго досведу жыцця за кратамі, што мела месца ў Адвэнце. Там з сукамернікамі мы шмат аб чым гаварылі, але больш важна таксама тое, аб чым не гаварылі.
Сукамернікі, рэцыдзівісты, злачынцы, алкаголікі са стажам ці проста бадзягі, усе яны ніколі, заўважце, ніколі падчас размоваў не ўзгадывалі дзяцінства і сваіх сем'яў. А калі ж і ўзгадывалі, то станавілася зразумелым, што прычына іх жыццёвай трагедыі знаходзіцца у сям'і. З імі не размаўлялі бацькі. Лічу, што асноўнай праблемай у выхаванні бацькамі сваіх дзяцей ёсць недахоп размовы паміж імі, паміж бацькамі і дзецьмі. Ведаеце, гэта як ёсць такія словы, што калі бацькі не гавораць з дзяцьмі пра Бога у дзяцінстве, вось акурат да гадоў так 5, то тады ўжо пасля 25 бацькі будуць гаварыць з Богам пра свайго дзіцяці, молячыся за яго, плачучы аб ім, перажываючы за яго размовы. Гэта вельмі важны элемент у выхаванні. Зрэшты, тая ж праблема, адсутнасць канструктыўнага дыялогу ёсць і ў выбудоўванні зносін паміж мужам і жонкай. Калі гэтыя зносіны заходзяць у тупік, трэба іх шукаць акурат. Выхаду з гэтага тупіка трэба шукаць у тым, што няма нармальнай размовы ў сям'і. Ёсць шмат слоў, але словы не выслухоўваюцца. І вось праз дыялог можна вырашаць розныя праблемы, крызісныя сітуацыі. Будзе дыялог у сем'ях, будзе паразуменне, а будзе размова ў сем'ях, будзе таксама дыялог і ў грамадстве. Калі сёння на палітычнай арэне краіны дыялог вядзецца пры дапамозе мілітарнай сілы, дручкоў і аўтаматаў, ці пры дапамозе запалохвання апанентаў і ціску праз так званую сістэму правасуддзя, то гэта ўсё не той дыялог, дзякуючы якому можна збудаваць штосьці трывалага. Ведаеце, вось я сам удзельнічаў у такім дыялогу, ведаеце, адбыўся працэс у свой час, суд. Ці ж гэта дыялог? Я не быў пачуты ні падчас адміністратыўнага працэсу, ні падчас таксама свайго суда. Вось, і гісторыя паўтараецца. Яшчэ учора, 29 снежня, мне ізноў тэлефанаваў начальнік крымінальнага вышука ў Расонах і запрашаў прыйсці да іх на размову. Канешне, без позвы я не пайду да іх. Няма чаго хадзіць гэтай установы без позвы. Усё павінна быць на законнай аснове. Вось абяцаў, што гэтую позву прынясе ў нядзелю 3 студзеня. І вось можна меркаваць, што да гэтага часу яшчэ, сябры, буду з вамі, а там ужо як Бог дасць. Можа, хтосьці падумае, што больш важна, каб я з імі паразмаўляў у асаблівых умовах. Паглядзём, час пакажа. Але я упэўнены, што пры дапамозе такіх размоў не збудуеш утульную сям'ю для ўсяго нашага народу беларускага. Такая вось сітуацыя наша, яна падобна да сям'і паталагічнай, у якой п'яны бацька-тыран хоча ўсталяваць свой парадак, трымае ўсіх у страху, б'е, ганяе, не дае нікому спакойна жыць, бо, як у народзе гаворыцца, каханую ж не аддаюць. Але прытым усе члены сям'і мараць выключна аб адным, як пазбавіцца такога бацькі, ды ўжо не важна, якім коштам, абы спыніць гэты гвалт. Такія сем'і паталагічныя, яны ёсць у нашым грамадстве беларускім. Можна шмат разважаць, як вырашаць сямейныя крызісы, але вядома, што без дыялогу, без таго моманту, калі ўсе сядаюць за стол перагавораў, канфлікт ніколі не будзе вырашаны. Бо ў сям'ю не прыходзіць мір,
калі ўсіх нязгодных, хто знаходзіцца ў стане спрэчак, пазачыняць у асобныя пакоі. Такімі дзеяннямі можна максімум, што асягнуць, гэта зацішша перад бурай, усталяваць такі парадак, але не мір і супакой. У святой сям'і, дзе нарадзіўся Божы сын, праблемы заўсёды вырашаліся праз размову. Узгадайце хаця б той урывак з Евангелія паводле святого Лукі у раздзеле 2 з верша па 41 па 52, як евангеліст Лука апісвае той момант, калі Христос, будучы яшчэ дзіцём, згубіўся у святыні, яго знаходзяць ягоныя бацькі Марыя, Юзаф апякун, і адбываецца дыялог паміж імі. Марыя, Юзаф пытаюцца, чаму ты нам гэта учыніў? Езус ім адказваў, і пасля евангеліст кажа, што Марыя захавала гэта ўсе сэрцы. Да? Нават дзіця, малое дзіця было пачутае сваімі бацькамі. Вось гэта момант канструктыўнага дыялогу, калі ты гаворыш, але не толькі выкажашся, але цябе і пачуюць таксама іншыя. Так вось, святая сям'я ёсць прыкладам, як вырашаць канфліктныя моманты праз дыялог. Сябры, каб у вашых сем'ях быў супакой, вы, шаноўныя, павінны навучыцца гаварыць паміж сабой. Каб у нашай агульнабеларускай сям'і быў супакой і мір, павінен з'явіцца і ў нашым грамадстве дыялог. Маналог аднаго чалавека заўсёды прыводзіць да эскалацыі насілля. Дыялог – гэта ж працэс, калі ёсць магчымасць кожнаму выказацца і ў дадатак, што немала важна, быць таксама пачутым, не толькі выказацца, але быць і пачутым. Калі ж пачнецца дыялог у Беларусі, я не ведаю, але ведаю дакладна. Дыялог пачнецца не раней, чым павазваляюць з вязніцаў усіх тых, каго сёння ў сцяж яшчэ па палітычных матывах садзяць за краты. У такой атмасферы немагчыма праводзіць дыялог. І ўсе гэтыя як бы дыялогі, там сабранні і не сабранні, гэта ўсё падман, гэта не будзе дыялог, гэта будзе зноў маналог кагосьці аднаго ці аднаго чалавека ці адной сілы. А мы, як ведаем, мілітарнай сілай і насіллем не збудуеш мір. Уцелаўлёнае Божае Слова прынесла спакой людзям, добрай волі. І гэта адбылося не праз мілітарную сілу, а праз слова мудрасці, таму што Бог навязвае дыялог з чалавекам. А таму, сябры, не забывайма мудрасці Божай, якая кажа ў кнізе прыпавесці, ў раздзел 13, верш 13. Хто грэбуе словам, той робіць шкоду сабе, а хто баіцца запаведзі, будзе узнагароджаны. Нехай Бог нас узнагародзіць праз тое, што мы дацэнім Слово Божае і свае словы, якія здольныя казаць. Нехай падчас свята ў Божага нараджэння Бог усім нам, незалежна ад таго, хто якіх прынцыпаў трымаецца, хто якія каштоўнасці мае, дасць мудрасці кожнаму з нас дацаніць слова і, не адкладваючы, пачаць адзін з адным размаўляць. Як жа добра слова ў час, кажа аўтар біблійны ў прыпавесцях, раздзел 15, верш 23. Дыялог трэба пачынаць сёння, заўтра можа быць позна. Нехай Бог дадае нам мудрасці. Сябры, даслухалі да канца, не забудзьцеся таксама паставіць падабайку, пакінуць свой каментар, дзяліцеся відэо ў сацыяльных сетках. Вялікі дзякуй усім тым, хто на канал падпісваецца, хто заахвочвае падпісвацца іншых таксама. Ну і, як Бог дасць, да новых спатканняў.
на гэтым YouTube канале. З Богом!